аўтограф-сесія не прадугледжвае доўгіх выступаў. Таму мы просто вам скажам некалькі слоў і возьмемся за працу. Вось гэта пяцікніжжа моих кніг, выбранных моих, калі не бояться этого слова, творов, цудоўны калядны падарунак, які я атрымаў ад кнігарні Логвінов. Вот, я удзячны выдаўцу Логвінову, удзячнай мастачцы Кацярыне Пекерені за такі арыгінальны дызайн. Вы бачыце, ён складаецца в пазл і чытаецца мой подпіс. І калі паставіць вертыкальна, там таксама мой аўтограф. Я вчора, рыхтуючыся до нашай сённяшняй сустрэчы, пагартаў мае кнігі, і ведаеце, я гартаў іх з дзіўным пачуццём, здзіўлення і часам такой вусцішы, такога лёгкага жаху. Таму што у кнізе прозы розных гадоў Логвінов змясціў мае тэксты, напісаныя больш за 30 гадоў таму. І калі я перачытваў іх, а вот кніга прозы «Я марыў стаць шпіёнам», где яна схавалася? Эта кніга пачынаецца з апавядання, якому сапраўды 30 гадоў там, «Палёты самотнага птаха». І я зразумеў, што в гэтым апавяданні, калі его чытаеш сёння, з'яўляюцца абсалютна новыя для самога аўтара, новыя сэнсы, новыя падтэксты, новыя алюзіі, новыя такія ланцужкі асацыяцый. Самая, может быть, дорогая с этих книг, и самая такая важкая для меня, это книжка эссе «Вустрицы о пятой раницы». Эссе мои не выходили 15 годов, напевно, книгами, и эта книга своеасаблівая машина часу, потому что она начинается с эссе «Незалежность гетто», написанного до Дня воли у 1990 году. И сканчивается это эссе, сканчивается эта книга эссе текстом про, скажем так, сканчивается, как это пригожа гучало, келихом испанского с нобелевским лауреатом. Нобелевский лауреат, это Томас Транстрomер, лауреат по литературе 2013 года. И, ведаеце, в этой книзе мы убачим Беларусь, якая ще не мела незалежнасць, толькі марыла пра яе. Вы з аўтарам праедзецеся па Европе, дзе яшчэ няма еўра, па Амерыцы, дзе вельмі далёка да прэзідэнцтва Трампа, але як не дзіўна, я таксама зусім гэта забыўся, але перачытваючы эссе «Божая коровка з Пятай авеню», с велізарным здзіўленнем прачытаў, што Дональд Трамп адзін з герояў гэтага эссе. Потому что он вот 20 годов тому фигуруя в моем эссе в связи с тем, что я там сижу, читаю американскую газету, и у хроницы написано про короля азартных гульняў Дональда Трампа. Вот. Ну и до речи на Нью-Йорк и на Америку, коли можно так сказать, я в этом эссе гляжу с одной из вежаў сусветнага гандлёвага цэнтру. І што цікава, там я стою там на 111 паверсе, ну там 111 было, да, в этой вежы наверсе, і хтосьці пускае папяровыя самалёцікі недзе з вакна там недалёка. Яшчэ пра гэтыя самалёты, якія знішчуць те вежы, и в страшных снах мы тогда не могли уявить. Ну и моя книжка «Архивариус Война», где собраны выбранные историчные повести о поведании, это так само машина часу, только у далекие стагоддзі, и
Ведаеце, я таксама перачытаў некалькі апавяданняў, і яны сёння таксама успрымаюцца па-новаму, чым яны успрымаліся самім аўтарам і чытачамі. Я памятаю водгукі крытыкі у, скажем, тыя самыя 80-е гады. Вот, перачытайце, напрыклад, апавяданне «Каханак і вялікасці», галоўная гераіня якога Кацярына II, расійская імператрыца, якая ў 1780 годзе аглядае захопленыя ўжо ўсходнебеларускія землі, прыязджае ў Полацак, ну і праводзіць ноч з адным полацкім шляхцічам, таму што, як кажуць, боялася спаць адна, хтосьці павінен быў з ёй заўсёды быць, і ад гэтага кагосьці заўсёды вымагала, каб ён называў яе зоренька моя. Альбо па-новаму ўспрымаецца апавяданне «Далёка да весны», галоўны герой якога беларускі шляхціч Ігнат Грыневіцкі, які забіў у першы дзень весны 1881 года расійскага імператара Александра II. Ну і моя кніжка, якая ўжо другім выданнем выйшла, «Танцы над горадам», тут аповесці, напісаныя ў 2015 і 2016 годах. Назву кнізе дала аповесць героя якой сомнамбулы, лунатики, якія ўдзень незнаёмыя паміж сабой, а ўначы танчаць над горадам, ствараюць сваё таемнае братства. І кніжка паэзіі. Мне хацелася б, каб мои вершы, прынамсі лепшыя з маіх вершаў, вот в этом метафізычным бурштыне паэзіі засталіся такімі самымі і ва ўспрыняцці чытачоў, якія будуць чытаць іх і сёння, і праз 100 гадоў. Ну і на заканчэнне маёй прамовы я прачытаю вам один новогодний верш, але перад гэтым мне хацелася сказаць яшчэ, даць слово моему дорогому сябру, соавтору, мастаку, выдатному нашему мастаку, книжному графику, адзінаму ў свеце ўладальніку 2 золотых. Нет, нас трое. Нас трое. Трое живых уже? Не, живых двое. Живых двое, да. Одному з 2 живых. У свеце кніжных графікаў, уладальнікаў 2 золотых яблокаў Братиславского біенале кніжнай графікі. Для нас пэўным год пачаўся з чэргаў, даўжэзных чэргаў па аўтографы на кнізе Айчына, маляўнічая гісторыя, ад Рагнеды да Касцюшкі. У нашым залатым запасе памяці, напэўна, будуць аўтограф-сесіі в акадэм-кнізе. Першая аўтограф-сесія, калі акадэм-кніга працавала на гадзіну даўжэй, і людзі стаялі ў чарзе на вуліцы пад такім мокрым снегам. Ну, цяпер ужо прададзена 5000 асобнікаў Айчыны, і пры такім кошце, гэта, па-мойму, выдатны вынік. Было 2 выданні, мы думаем, што будзе 3. І адкрыю вам невялікую таямніцу. Мы абяцалі, што будзе 1 кніжка ў працяг, а будзе 2 кніжкі. Другая кніга будзе ахопліваць падзеі 19 стагоддзя, і будзе мець умоўны падзагаловак «Ад Літвы да Беларусі», а 3 кніжка будзе прысвечаная падзеям 20 стагоддзя, і яе храналагічныя межы будуць таксама пазначаныя ў падзагаловку «Ад БНР да Рэспублікі Беларусь». Ну, я б хацеў, каб некалькі слоў сказаў Павел, а потым я вам прачытаю абяцаны верш і пачнем аўтограф-сесію. Дякую, Ладзя. Ну, я ад усіх ад сябе асабіста хацеў бы цябе павіншаваць з выхадам зборніка твораў тваіх такім у форме такой цудоўна пяцікніжжа. Конечно, таксама рад, што цэлы год у нас прайшоў пад знакам нашай сумеснай кнігі Айчыны, і пачалі мы год таму блізка праваслаўнага божанараджэння тут у акадэм-кнізе аўтограф-сесіі, і нават і гэты год у нас
разом заканчивается Остановиться с не Владимиром не Павел, можем. Да, Павел атрымаў за віншую. оформление этой книги некалькі премий, в тым ліку одну международную. Вот разом з ім мы атрымалі премию за лепшую дзіцячую книгу года. Так что я тебе так само, имя тетки, так что я тебе так само, Павел, віншую. Дякую. Ну и вот я и Павел повіншуем вас таким вершем. И количество на Новый год надрукавала это наша Нива. После твоих звонков меняется надворье, капец звенить, або кладется снег, завею, або зничку небо дорить, и волк лапланский поскарает бег. После твоих звонков коты пяют на дахах, сомнамбулых кормить с теплых рук, и сердце починают гулко тахкать у возиков з-под Праги и прилук. После твоих звонков вертается надея, и суициду нехта кажа бай, растут валюты в курсы, а злодейки замест кишенев лезут на Тутбай. Мой Боже, мы сусвет народим новый в своих обдымках. Ты благослови, мы выдадим для закаханых мову со смеху, стогнов, слезов и любви. Мы влежными побудем с гэтай поўняй, але под ковдрой хопить и турбот, каб закахана белорусский словник вдруг отдать под самый Новый год. Мы віншуем вас, зычим вам светлых, веселых колядов, счастливого Нового года. И, дорогие сябры, перш чем мы начнем подписывать книги, я хочу сказать, что тут сярод нас присутнічае спадар Аленевич, бацька Ігора Аленевича, нашего колішняга палітвязня, таксама уже автора, вядомага автора своей книги. Спадар Аленевич, коли ласка, скажите несколько слов, и он привез тут подарунок колядный от Игоря. Добрый день. Просто Игорь очень просил передать вам с его автографом. Ну, я колись Игорю передавал. Эту книгу, поскольку он так следит за вашим творчеством, и очень, я здесь четверостишие Губермана буквально. Из тюрьмы ощутил я страну, даже сердце на миг мое замерло, всю подряд ширину и длину, как одну необъятную камеру. Губерман Владимир Орлов, Саша Аленевича. Его книга вышла сейчас на белорусском языке, она презентовалась в спеццентре, и это вам польское издание, она сейчас вышла на 10 языках, поэтому просто те, которые были под рукой, и вот, он очень просил вам передать. И остались автограф на ваших. Я их определю туда. Мы вам подписываем першому. Спасибо большое. Давайте. Вітаем вас, Белорусская служба Раду Свобода. Мы з вами у живым эфире со столичной книгарни Академ Книга. Вы уже побачили, хто тут галоўны герой сёння. Мастер гістарычнай прозы, гісторык, прозаік, паэт, публіцыст Владимир Орлов. Праводзіць тут аўтограф-сесію уласна з нагоды выхаду пяцікніжжа, пяцітомнік ягоных твораў, у які ўключаны тое, што ён напісаў, як ён уже сам сказаў, за 30 гадоў. Напярэдадні Нового году, напярэдадні калядаў, такі выдатны падарунак можна сабе займець. Калі вы думаеце, што тут усё хутка скончыцца, то не хутка, да 20-й гадзіны вы яшчэ можете паспець самі атрымаць такую кнігу. А я попрошу цяпер аператара паказаць, што некалькі дзесяткаў чалавек сабраліся, і нават за паўгадзіны, як мы прыйшлі, тут ужо былі людзі з набытымі папярэдне альбо ўласнымі кнігамі Владимира Орлова. І вось яны ўжо колькі стаяць у чаргу і чакаюць, пакуль пачнецца уласна аўтограф-сесія. Не часта, канешне, цешаць выдавецтвы беларускія, у тым ліку чытачоў, такімі вялікімі зборамі твораў. І гэта вот выдатная нагода паглядзець і сапраўды пабачыць пісьменніка, якога вельмі людзі любяць. Владимир Орлов распавядаў гісторыю пра тое, што
Гэты год пачаўся для яго з прэзентацыі кнігі Айчына. Вот цяпер яны разам з Паўлом Татарнікам яе падпісваюць тут у Акадэмкнізе і распавёў фантастычную, мне здаецца, гісторыю пра тое, што нават крама працавала на гадзіну больш, а мы цяпер папросім дырэктарку гэтай цудоўнай кнігарні, у якой, оказывается, прыходзяць людзі, якія абвяргаюць усе стэрэатыпы пра тое, што людзі не чытаюць кнігі. Попросім Вольгу Мікалаевну Глухоўскую. Можна мы вас просто поставим на фоне тых людзей, якія прыйшлі да Владимира Орлова кнігу падпісаць? Вот скажите, калі ласка, што сапраўды людзі не прыходзяць за кнігамі, не читают сучасныя? Ну, к сожалению, в последнее время, да, покупателей стало у нас гораздо меньше. Это связано с объективными причинами, потому что у нас появилось очень много конкурентов. Если раньше книжные магазины представляли из себя собрание изданий, книг, изданных в России, то на сегодняшний день, к сожалению, в магазине продать книги российских издательств достаточно сложно, потому что очень широкий выбор этих книг в интернет-магазинах, очень сильно развивается конкуренция, все издательства открывают филиалы в Беларуси и самостоятельно реализуют свои издания. Поэтому по ценам мы, конечно, не можем с ними соперничать. Поэтому наблюдается очень такая хорошая тенденция для белорусской литературы, когда растет ее присутствие на книжных полках и растет спрос именно на белорусскую литературу. И в нашем магазине продажи по продукции белорусских издательств составляют уже более 60%. И мы, конечно, очень рады этому, мы хотим, чтобы эти проценты они составляли ну, хотя бы 80%. Поэтому, к сожалению, вот идет отток по книгам российских издательств. Но, конечно, такие книги, как книги Владимира Орлова, они всегда востребованы. Конечно, эти книги связаны с историей Беларуси, поэтому они рассчитаны и на людей, которые учатся, и на людей, которые просто хотят знать историю своей страны. И поэтому эти книги всегда присутствуют в магазине, эти книги всегда хорошо реализуются. Да, этот год мы начали в январе с презентации книги Айчина в нашем магазине. Было реализовано на этом мероприятии более 300 экземпляров. На моей памяти, может быть, только Светлана Алексеевич может составить конкуренцию этим продажам, когда у нее была автограф-сессия на книжной выставке. Ну, и заканчиваем мы этот год, в общем-то, тоже благодаря такой расположенности авторов книги к нашему магазину. Тоже, в общем-то, конечно, мы делаем ставку в первую очередь на Айчину, потому что это книга, которая является замечательным подарком, колядным, новогодним. Мы рады, что покупатели до сих пор интересуются. Уже 3 дня к нам приходят, зная о том, что в магазине будет автограф-сессия за Айчиной в первую очередь. И думаю, что тенденция эта будет продолжаться и в следующем году. Конечно, мы ждем выхода новых книг, продолжения книг. Очень рада, что книг будет не 2, а 3, потому что на сегодняшний день, наверное, это бестселлер нашего магазина. И еще раз благодарность авторам книги за то, что они сотрудничают с нами, за то, что они печатают и пишут такие замечательные книги. Дзякуй вялікі, гэта Вольга Мікалаевна Глухоўская, дырэктар сталічнай кнігарні Акадэмкніга, дзе проста цяпер адбываецца аўтограф-сесія Владимира Орлова і Паўла Татарнікава. Владимир Орлов прадстаўляе найперш сваё пяцікніжжа, але, як ужо сказала нам і дырэктарка кнігарні, галоўны бестселлер, які вот проста цяпер на вашых вачах спадар Владимир падпісвае, гэта кніга Айчына. Я тут, напэўна, не памылюся, калі тут ледзьве не праз другога, трэцяга чалавека гэтую кнігу людзі маюць, і столькі людзей ужо такія вялікія чэргі за гэтай кнігай стаялі, што, відаць, у спадара Владимира і у Паўла Татарнікава ёсць напрацаваныя допісы, якія яны пакідаюць на сваіх кнігах. Ну, вот вы можете паглядзець, толькі пачалася аўтограф-сесія, працягнецца яна да 20-й гадзіны. І вот столькі людзей у нас сабралася у Акадэмкнізе, каб гэтую кнігу падпісаць. І вот цяпер спадар Владимир падпісвае адзін з тамоў свайго пяцітомніка, які выйшаў напярэдадні калядаў. Там кнігі, там сабраныя творы
якія ён напісаў за ўсе апошнія 30 гадоў сваёй творчасці. Кажа ён сам, што некаторыя, як упершыню чытае, набываюць гэтыя тэксты новы абсалютна сэнс у цяперашніх умовах. Ну і, канешне, у гэтым пяцікніжжы ёсць знакамітае эсэ Уладзіміра Арлова «Незалежнасць». Гэта, якое напісанае было ў 90-м годзе напярэдадні Дня волі. Ну, калі вы яшчэ хочаце паспець атрымаць аўтограф майстра гістарычнай прозы Уладзіміра Арлова і вядомага, у пэўным сэнсе знакамітага ўжо мастака-ілюстратара Паўла Татарнікава, то да 20-й гадзіны у Акадэмкнізе будзе гэтая аўтограф-сесія доўжыцца, а мы будзем з вами развітвацца. Усяго найлепшага, да наступных сустрэчаў. Дякую, що ти зазирнув. Я потім скину Валі ці канали.